Кніга паўторанага закону, раздзел 5. І склікаў Маісей увесь Ізраіль і сказаў ім: «Слухай, Ізраіль, прыказанні, а таксама законы, якія я сёння прамоўлю ў вушы вашыя. Навучыцеся ім і спаўняйце іх дзейсна. Господ Бог наш заключыў запавет з намі на Гарэбе. Не з бацькамі нашымі заключыў ён гэтую дамову, але з намі, якія тут сёння жывём, з намі ўсімі. Тварам у твар гаварыў з вамі Господ на гары з сярэдзіны агню. У той час я, як пасрэднік, стаяў між Господам і вамі, каб вам абвясціць словы Яго, бо вы баяліся агню і не ўзышлі на гару. А ён сказаў: Я, Господ, Бог твой, які вывеў цябе з зямлі Егіпта, з дому няволі. Не май другіх багоў перад абліччам маім. Не рабі сабе ідала і ніякай выявы ўсяго таго, што ў небе высока, і што на зямлі ўнізе, і што ў вадзе пад зямлёю. Не пакланяйся ім і не служы ім, бо я, Господ Бог твой, Бог руплівы апякун, які карае ліхоту бацькоў у дзецях да 3 і 4 пакалення тых, што ненавідзяць мяне. І аказвае міласэрнасць на многія тысячы пакаленняў тым, што любяць мяне і спаўняюць прыказанні мае. Не вымаўляй імя Господа Бога твайго дарэмна, бо не будзе непакараным той, хто будзе ўжываць імя Яго марна. Беражы дзень суботні, каб ты святкаваў яго, як загадаў табе Господ, Бог твой. 6 дзён працуй і выконвай усе справы свае. А 7 дзень – гэта субота для Господа Бога твайго. Не рабі ў ім аніякай працы ты, і сын твой, і дачка, і паслугач, і паслугачка, і вол, і асёл, і ўсякая жывёла твая, і чужынец, які жыве ў брамах тваіх. Хай адпачывае твой паслугач і твая паслугачка, як і ты. Памятай, што ты быў рабом у Егіпце, і што вывеў цябе адтуль Господ Бог твой дужай рукою і ўзнятым плячом. Таму і загадаў ён табе, каб бярог ты дзень суботы. Паважай бацьку свайго і маці сваю, як загадаў табе Господ Бог твой, каб быў ты даўгавечны, і добра табе было на зямлі, якую дасць табе Господ Бог твой. Не забівай, не чужалож, не крадзі, не сведчы фальшыва супраць блізкага свайго. Не будзь прагны да жонкі блізкага свайго і не зажадай дома блізкага свайго, ані поля, ані паслугача, ані паслугачкі, ані вала, ані асла, нічога, што ў яго. Гэтыя словы гаварыў Господ да ўсіх вас на гары, сярэдзіны агню і хмары і змроку моцным голасам, і нічога болей не дадаваў. І напісаў гэта на 2 табліцах каменных, якія перадаў мне. Вы вось, як пачулі голас пасярод цемры і калі ўбачылі гару, якая гарэла агнём, прыступілі да мяне ўсе князі пакаленняў і старэйшыя векам. І вы казалі: «Вось жа, паказаў нам Господ Бог наш веліч сваю і магутнасць. Мы чулі голас яго з сярэдзіны агню і пераканаліся сёння, што калі Бог гаворыць з чалавекам, чалавек застаўся жывы. Цяпер жа нашто нам паміраць? Бо праглыне нас гэты вялікі агонь. Калі мы яшчэ пачуем голас Господа Бога нашага, паўміраем. Ці ёсць якое цела, што пачула б голас Бога жывога, які прамаўляе з сярэдзіны агню, як мы пачулі, і здолела б выжыць? Ты прыступіся хутчэй і выслухай усё, што скажа Господ Бог наш. І ты перакажаш нам усё, што скажа табе Господ Бог наш. І мы, выслухаўшы, зробім гэта». Калі пачуў гэта Господ, дык сказаў мне: «Чуў я голас слоў гэтага народа, што яны казалі табе. Усё добра яны казалі. Хто дасць ім мець такую памяць, каб яны шанавалі мяне і бераглі ўсе загады мае ўвесь час, каб добра ім было і дзецям іх навекі? Ідзі і скажы ім: верніцеся ў палаткі вашыя. Ты ж стой тут са мною
І я скажу табе ўсе загады і прыказанні, і законы, якім навучыш іх, каб выконвалі іх на зямлі, якую дам ім ва ўласнасць. Дык беражыце і выконвайце, што загадаў вам Господ Бог ваш. Не адхіляйцеся ані ўправа, ані ўлева. Ва ўсім ідзіце тою дарогою, якую вызначыў вам Господ Бог ваш, каб жылі, і каб было вам добра, ды каб прадоўжыліся дні на зямлі ўласнасці вашай, якую атрымаеце.